Нечто страшное. Сперша некий голос, а теперь жахливое бурчание. Мабыть, мне приснилось. Боюсь, что засну, и мне снова это приснится. Во! Уже снится. Не поспела и вачей заплющить. Это мне не снится, а сапраўды бурчить. Букаландия – дивосная краина, якая любит хаваться на древе. Где ее початок, а где конец? Не ведаю. У Букаландии есть лифты и гнезды на вершалинах, стоять домки на улицах галинах. Букаландия – ти лето, ти зима, ти она есть, ти ее нема. Ти гэта сон, ти гэта ява, даведацца цікава. Тут ад нядзелі да суботы віруюць справы і турботы. Час бяжыць па сходах, і штодня новыя прыгоды. Каждый ранок то нова пригода. Буколандия, чи лато, чи зима. Буколандия, чи есть, чи ей нема. Буколандия, чи то ява, чи то сен. Може байка, може древо, не вем, не вем. Буколандия. Першая серия. Бульбар. Алло, то-то. Авой, авой. То-то. Алло. Кто-то? Алло! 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 Я слухаю. Кто-то? Это я, Зимбуля. Авой! Ты чула вначе? Что такое? Авой, такое великое! Яно бурчало всю ночь. Кажу тебе, это нечто страшное. Мо тебе приснилось? Вся род іншага. Цяпер баюся выходзіць. Вядзёрак. Гэта ты? А што, не падобны? Бачыла маю бараду? Я заказаў сабе. Учора даслалі.
Хочешь примерить? Нечто здарылося, вядерок. Ну, вядома. Я починаю новую працу и хочу выглядать представнича. Маю нават ассистентку. Давно? Може, гэта яна напалохала зымбулю? Запытаешь у яе сама. Ну, и где тая ассистентка? Я тут. Не бачишь? На сапраўдную асістэнтку няма грошай. Я ж толькі пачынаю. Я адкрываю бюро. Разнастайныя парады. Ці парады разнастайныя. Не ведаю, як лепей. Як ты лічыш, што-то? Так? Ці так? А можа так? Я думала, гэта ты будзеш даваць парады, вядзёрак. Дар вядзёрак? Ты ўдаеш доктара? То-то. Доктар, гэта ДР. А тут прашу цябе. Дар. Значыць, дарацца. Добра, хадзім да зымбулі, даму рады, бо яе нешта напалохала. Зымбуля бедная, а мае парады дарагія. Зымбуля бедная, бо яе нешта страшна напалохала. Асістэнтка, барада, валасы асістэнткі, усё такое дарагое. То-то баюся, у яе не хопіць грошай на мае парады. Гэта зымбуля баіцца. Слухай, што я табе кажу, вядзёрак. То-то пачакай, зымбуля можа стаць маёй першай кліенткай. Альбо пацыенткай. То-то, але ты мяне напалохала. Гэта што? Ты яшчэ зусім не напалохаўся. Я зусім напалохаўся. Ой, напалохалася. Гэта зымбуля сапраўды напалохалася. Пайду з табой, то-то. Трэба памагаць адно аднаму. Ах, это ўжо лепш. Бедная зымбуля. Шкада, што яна не багатая, была б у мяне добрая пацыентка. Альбо кліентка. Расказвай, зымбуля, што бачыла? Што ты бачыла? Нічога, але чула, авой, авой. Што? Трэба агледзецца. С такими вялікімі нагамі можа быць нехта вялізны. Можа песню пра гэта напісаць? Вялікія ногі. Вялікія ногі, ах, ах, ходзіць на іх жах, жах. Скажаш пра такія сляды? Гэта могуць быць нават сляды злачынства. Сляды я бачу. Але дзе тое злачынства? Сляды ідуць адтуль сюды і... І... Авой, авой! Трэба паклікаць на дапамогу! На дапамогу! На дапамогу. Ці ў дзень, ці ў начы. Трэба некаму памагчы. Хто моцны, той зможа, усім паможа. Лятім памагчы, як соўкі ў начы. Лятім, лятім. Гэта нейкі чужынец. Ведаеш, што такое чужынцы? Не ведаю. У тым і рэч, што ніхто не ведае.
Альбо мы яго, альбо ён нас. А вой, што ён нас? Гэта і невядома. Дамо рады нас болей. Мяне мала. Мяне мала. Усё трасецца. Гэта земля трус. Усяго трус. Ратуйце на помач. Хто ты такі? Я. Гэта чужынец, не бачыш чужынец? Ніхто яго тут не ведае. Я. Кажы, хто ты такі? Гэта не адказ, трэба яго звязаць. Але на што? Можа, тады ён ва ўсім прызнаецца. Чужынец па крыёма, не кажучы нікому, лезе нам дадому. Калі тут жыў той, хто адправіўся да вулля, дык ніводны чужынец сюды не заходзіў. Але які гэта чужынец? А вой, невядома, чаго ён хоча і як яго завуць? Бульбар. Глядзі, каб ён цябе не ўкусіў. Калі бурчыць, то, мабыць, і кусаецца. Адкуль вядома, што ён чужынец? Мене завуць Бульбар. Бульбар. Яго завуць Бульбар. Буль-буль-буль-буль-бульбар. Буль-буль-буль-буль-буль-бульбар. А чаго ты тут шукаеш? Сяброў. Тут няма ніякіх тваіх сяброў. Ты хлусіш. Я не хлушу. У мяне няма сяброў увогуле. Таму я іх шукаю. Ну і шукаю ў іншым месцы. Тут прыватная тэрыторыя. Перастань крычаць, вядзёрак. Хай Бульбар пакуль пасядзіць тут, а мы падумаем, што рабіць далей. Сядзі і не рухайся. Мы правядзем нараду на высокім узроўні. Што такое ўзровень? Адзінае выйсце выгнаць яго з лесу, а калі не захоча, кідаць па ім шышкамі і сучкамі. Я за. А раптам нехта з нас захоча сябраваць з Бульбарам. У гэтага Бульбара добры слых. Ён разбіраецца ў мастацтве. Чулі, як ён біў брава? Такі чужынец Бульбар не толькі брава б'е, але і кожнага з нас можа пабіць. Хто-небудзь хоча сябраваць з Бульбарам? Ківак згадзіўся. А вой, я б таксама хацела, ён такі вялікі. Мо Бульбар стане сябрам мастацтва. А маім сябрам зможа стаць. У мяне ніколі не было такога вялікага сябра. Ён мог бы жыць у дупле таго, хто адправіўся да вулля. Тады я таксама.
А я еще подумаю. Застанешься с нами, Бульбар. Лепей ничего не кажи, покуль тебе няма чего казать. Ты тут новый. А тут ты будешь жить. Який верхал? Бульбер не може жити у такої брудної нори. Треба прибрати. Живе. Выше, кивак. Вернися за высоко, нижей. Навошта так высоко? Теперь за низко, кивак. Выше. Нижей. Теперь добро. Не, наоборот. Вось так добра. Ти наадварот. Тепер добра. Тепер добра. Тепер добра. А вой, як прихожа. Теперь тут написано. Тут живе Бульбер. Бульбер. Ходи, Бульбер, нарести ты на нечто спотребишься. Добро, что вернулся, Бульбар. Николи в житті я не бачил такого пригожего житла. Теперь у тебя столько сябров, что не у всех одразу и запомнишь. Я то-то. Я живу над тобой. Это мисочка. Николи такой не имел. Треба только дырочку заткнуть сучком. Это зимбуля. А вой, Бульбер, який ж ты... Вялизный.
Гэта мела быць коўдрачка з моху, а вой, і што цяпер? Яна вельмі цёплая. А гэта ківак. Ён не шмат гаворыць, але з ім можна паразумецца. Відэліц. Гэта найкаштоўнейшая рэч, якую мае ківак. Ківак? Ты аддаў свой відэліц? Дзякую. Вельмі ўсім дзякую. Яшчэ не ўсё. Выдатны арэх. 3 гады спрабую раскалоць, не выходзіць. Нічога, Бульбер, так нават лепей. Дзірка заткнутая, у цябе заўсёды будзе арэхавы суп. Гэта пустая пушка, Бульбер. Песню нельга зачыніць. Песня заўжды вольная. Мне не варта прадстаўляцца, усе і так ведаюць, хто такі Элізар. У мяне для цябе твор. Не было Бульбера, дзесь блукаў лясамі. Не было Бульбера, але цяпер ён з намі. А цяпер найважнейшы момант. Бульбер атрымае нешта ад мяне. Ад самога вядзёрка. Немажліва! Бульбер, ты атрымаеш ад мяне добрую параду. Бульбер, будь карысны. А што табе замінае быць карысным? Я вельмі хачу, але не ведаю, ці змагу. А вой, напэўна, зможаш, ты ж такі вялікі. За працу. Шкада было б, калі б нехта такі вялікі быў ні на што не здатны. Сёння хай адпачне, а заўтра ён сабе нешта знойдзе. Тихим-тихим кроком месяц идет по небе. Охутанная густым змроком Букаландия спит на древе. В калинках сребное листье. Букаландия сненнями полная. Может, так само и вам приснится. Колыханка моя шаровная.